Верш Максима Танка «Гетта» читає вучениця 7 класа Ляўданская Ксенія. Мне круг апошні пекла паказалі, але і сам бы я знайшоў яго. Па тым, як неба і зямля пылалі, па тым, як дыхаў мне ў твар агонь, па тым, як дрэвы корчыліся ў муках ад цішыні развалінаў нямых, як з-пад зямлі, вітаючы жывых, браты мае працягвалі рукі. Чаго ішоў я ў гэта царства смерці? Калі яшчэ вярнуцца думаў жыць, мо дзецям жвіру з могілак прынесці. Але і так на сэрцы шмат яго ляжыць. Мо спадзяваўся цені дарагія мне пад уладным словам ажывіць. Дарэмна ўсё і скаргай Ереміі, не ў сілах прах сцюдзённы ўваскрасіць. Я мусіў быць тут, дзе мільёны палі, каб праз пустынь гаручыя пяскі, каб праз забыўчывую памяць у вякі прынесці з іх імёнамі скрыжалі, скрыжалі, на якіх пылае іх завет. Прахожы, брат, не плач, не трэба слёз нам, лепш жменю попелу вазьмі з сабою свет. Рассей яго, як сейбіт па барознах, ён дасць на нівах каласісты плён. Тым, хто ізноў узняў з усхода сонца, і навякі пракляцем ляжа ён. На твары катаў, на зямлю забойцаў.